Вітаю ў беларускім тыдні. Сёння сустрэнемся з рэканструктарамі паўстання 1863 года, паразмаўляем з адной з аснавальніц прасторы вольных беларусаў «Новая зямля» ў Беластоку і наведаем беларускі праваслаўны прыход Канстанцінопальскага патрыархату ў Вільні. Мікола Ваўранюк, запрашаю. Інвіктус 1863, то бок непераможаныя ў паўстанні 1863 года, якое ў Польшчы завецца студзеньскім, а ў Беларусі паўстаннем Кастуся Каліноўскага. Такую назву прыняў клуб рэканструктараў, якія вывучаюць і азнаямляюць з той эпохай. Да гадавіны выбуху паўстання клуб падрыхтаваў прэзентацыю зробленага ў беларускім хабе «Новая зямля» ў Беластоку, там, дзе адбываюцца сустрэчы клубу. Першы сучасны падляскі аддзел паўстанцаў вітае ўсіх прысутных. Інвіктус 1863. Мы гэты строй не набывалі, мы іх шылі самі. Гэта хутчэй не рэканструкцыя, гэта бліжэй да стылізацыі, таму што мы не замарочваемся менавіта у стварэнні тэхналогіі пашыву. Прынамсі, мужчынская частка нашага клубу. Мы ідзем хутчэй шляхам прыгожай стылізацыі, дэтальнай стылізацыі строю. Нас цікавіць больш менавіта рэканструкцыя духу паўстання, рэканструкцыя нейкіх вайсковых і побытавых момантаў тых часоў, паглыбенне ў гэтую гісторыю і разуменне на практыке, як гэта было тады, што маглі адчуваць паўстанцы 1863 года і ў побыце, і на маршы. І гэта вось наша мэта такім чынам вывучаць гісторыю, супольную гісторыю беларускую, польскую і часткова украінскую. Мне асабіста гэта дае велізарны досвед. У адрозненні, напрыклад, ад хлопцаў, якіх стылізацыя ў мяне сапраўды рэканструкцыя. Калі б вы зазірнулі мне пад крыналін, то бачылі, што ў мяне нават ёсць панталоны, ніжняя кашуля, гарсет, крыналін, уласна, ніжняя спадніца, потым сукенка, у мяне яшчэ ёсць кейп, муфта. То бок я ад пачатку да канца сваімі рукамі сабрала поўны строй з аксесуарамі, з галаўным уборам, і гэта дало мне велізарны досвед, таму што да гэтага часу, безумоўна, я шыла гістарычныя строі і традыцыйныя беларускія таксама, але менавіта асаблівасць гэтага крою, спосаб пашыву, фасон, калі жанчыны не насілі, напрыклад, плечы на ўзроўні пляча, калі любы шоўчык акантоўваўся спецыяльным шнурком, калі каб вось тут не было разрэза, а тут разрэз быў, а сукенка застаецца цэльнай, гэта трэба было пералапаціць агромністы пласт літаратуры, фотаздымкаў, сведчанняў, дакументаў. Па сутнасці, я зрабіла вялікую, на мой погляд, навуковую працу. І гэта ёсць такім рэчавым увасабленнем гэтай працы. Вы бачыце перад сабой розныя строі, таму што паўстанцы гэта не толькі касінеры, гэта і мяшчане, і дробная шляхта, і буйная шляхта. Ну і суадносна наш паўстанскі плутон пакуль складаецца з даволі разнамасных персанажаў. Калі казаць пра мяне, ну я проста вось шэражковы шляхціц, які хоча узгадаць былое, бачыць элементы сармацкага стылю і нават звычайны ваўняны пояс, які заматаны на манер слуцкага. Мы бачым умоўна сялянскія строі, строй малодшага афіцэра, пакуль яшчэ не дапрацаваны, але, магчыма, дзесьці трафейны. Наш паранены жаўнер, гэта, выбачаюся, меры бяспекі. Яму пакуль нельга паказваць твар на камеры. Малодшы афіцэр і, безумоўна, наша прыўкрасная панна у жалобным строі,
якая адлюстроўвае прекрасную палову чалавецтва у нашым суворым паўстанцкім быце. Па-першае, чорнае насіць было модна, а па-другое, гэта быў знак у той ці іншай ступені патрыятызму таксама і, як бы зараз сказалі, выказвання сваёй грамадзянскай пазіцыі. Таму чорныя строі насілі не толькі ўдовы, не толькі тыя, у каго мужы, браты ці жаніхі сышлі бараніць свабоду і некім чынам спрычыняцца да узброеных паўстанцкіх атрадаў, але і ўсе больш-менш свядомыя жанчыны. Больш за тое, нават малыя дзяўчаткі, 7-8гадовыя, таксама ў гэты час былі апранутыя часцей за ўсё ў чорны колер. Выпускаліся нават лялькі дзіцячыя, з якімі дзяўчаткі гуляліся, таксама ў чорных сукенках, чорных уборах. Гэта павеў час. Гледзячы па стану галаўні, то ёй не карысталіся менавіта для бойкі, бо няма сколаў, няма слядоў ператачвання, то хутчэй за ўсё яна была толькі так, пры баку чалавека, які ніколі з ёй не ваяваў. Висела на сцене. А ці вісела на сцяне. Таксама арыгінал, прычым у яго хутчэй за ўсё перароблены клінок, але эфес і прыбор похваў пасрэбраны, а гэта значыць, што ён афіцэрскі. В планах у нас, конечно, развіццё, а гэта адкрытыя лекцыі, прычым інтэрактыўныя лекцыі, гэта са строямі, з апавяданнем, што, як было, якім чынам. Гэта лекцыі у форме, напрыклад, пікніку, калі мы робім бівак паўстанцаў і распавядаем, напрыклад, пра быт, пра медыцыну ці пра нейкія баявыя дзеянні ўжо з ілюстрацыяй, не толькі карцінкамі на экране, але і з ілюстрацыяй жывых рэчаў, то бок так званая living history. Як сярод чужынцаў не стаць сваім, мне ўначы падказваюць галасы, гэта прамаўляюць сцены галасы. Змораў лету ценям і сноў, чуеш ад сваіх галасоў, значыць, мы сустрэнемся хутка і зноў. Скажи, Кастус, няўжо ты тут? Каго ты любіш, скажи, Кастус? Люблю заўсёды Беларусь! Беларусь! А мы ему што адкажем?